Кніга Яреміі, раздзел 48. Супраць Мааба. Гэта кажа Господ магуцяў, Бог Ізраэля. Гора неба, бо ён знішчаны і асаромлены, і Карыятаім здабыты, асаромлена цвярдыня і напалохана. Няма больш славы ў Маабе. У Хесібоне задумляюць ліхоту супраць яго. Хадзем, выгубім яго паміж народаў. Таксама і ты, Мадмен, замоўкнеш, ідзе за табою меч. Крык з Аранаіма, спусташэнне і вялікая бяда. Мааб знішчаны. Крык зрабіўся чутны аж да Цаара. Пры ўзыходжанні на Луід узыходзяць плачучы. На схіле Аранаіма ворагі чуюць галашэнне аб загубе. Уцякайце, ратуйце душы свае і будзеце, як тамарыск на пустыні. За тое, што спадзяваўся ты на свае ўчынкі і свае багацці, ты таксама будзеш здабыты, і Хамос пойдзе на выгнанне, а разам з ім святары яго і князі яго. І прыйдзе нішчыцель у кожны горад, і ніводзін горад не ўратуецца. Прападзе лагчына, і будзе знішчана даліна, бо гэта сказаў Господ. Дайце крылы Маабу, каб ён паляцеў, і гарады яго стануцца пустымі, і не будзе ў іх жыхароў. Пракляты, хто спаўняе справу Господа нядбала. Пракляты, хто меч свой устрымлівае ад крыві. Мааб быў бяспечны ад свайго маленства і адпачываў спакойна на дрожджах сваіх, і не быў пераліваны з пасудзіны ў пасудзіну і не выходзіў на выгнанне. Таму захаваўся смак яго ў ім, і водар яго не змяніўся. Таму вось надыходзяць дні, кажа Господ, і я пашлю да яго паслугачоў, якія разліваюць віно з баны, і перальюць яны яго, і посуд яго апарожняць, і з баны яго патаўкуць. І пасаромеецца Мааб дзеля Хамоса, як дом Ізраэля пасаромеўся дзеля Бэтэля, на які спадзяваўся. Як вы можаце казаць, мы дужыя і адважныя ў баі. Знішчаны Мааб, і гарады яго ўздымаюцца попелам у паветра. І адборныя юнакі яго падаюць на зарэз. Кажа валадар, Господ магуцяў, імя яго. Набліжаецца загуба Мааба, і бяда яго надыходзіць хутка. Сумуйце дзеля яго ўсе, хто навокал яго, ды ўсе чыста, што ведаеце імя яго, кажыце. Як жа зламалася жазло моцнае, кій слаўны. Сыдзі са славы сваёй і сядзі ў смазе, жыхарка, дачка Дыбона, бо прыйшоў да цябе нішчыцель Мааба, і ён руйнуе цвярдыні твае. Стань ля дарогі і глядзі, жыхарка Араэра. Пытайся ўцекача, таго, хто ўратаваўся. Пытайся, што здарылася. Мааб асаромлены, бо пераможаны. Крычыце і галасіце, і паведамце ў Арноне, што знішчаны Мааб. Прыходзіць суд на зямлю раўнінную, на Хілон, на Ясу, на Мефаат, на Дыбон, на Неба, на Бет-Дыблатаім, на Карыятаім, на Бет-Гамуль, на Бет-Меон, на Карыёт, на Босру, ды на ўсе гарады зямлі Мааба, далёкія і блізкія. Абрэзаны рог Мааба і зломлена плячо яго, кажа Господ. Напаіце яго, бо падняўся ён супраць Господа, і хай паваліцца рукамі Мааб у ваніты свае, і сам станецца пасмешышчам. Ці не быў ты ў насмешку, Ізраэль? Хіба апынуўся ён між зладзеямі, што ты ківаў галавою, калі аб ім гаварыў? Пакідайце гарады і жывіце між скаламі, жыхары Мааба, і станьце падобнымі да галубкі, якая гняздзіцца ў адтулінах над бяздоннямі. Чулі мы пра пыхлівасць Мааба, што ганарысты ён вельмі, і пра фанаберыстасць яго, і нахабства, і пра ганарлівасць і пыху сэрца яго. Я ведаю, кажа Господ, яго дзёрзкасць
і што несправядлівая гаворка і няшчырыя ўчынкі. Дзеля таго буду галасіць я, дзеля Мааба, і дзеля ўсяго Мааба лямантаваць буду. І дзеля людзей Кірхарэса варта плакаць. Больш буду плакаць я дзеля цябе, чым дзеля Язэра, вінаградніку Сабамы, бо парасткі твае дайшлі аж да мора і сягаюць аж да Язэра. Напаўні шчыцель на твой ураджай і на вінаград твой. Спынілася радасць і пацеха ў садзе у зямлі Мааба. І скончылася віно ў тоўчнях, ніколі больш выціскальнік вінаграду не заспявае звыклай песні. Ад крыку з Хесібона аж да Элеале і да Ясы ўздымаюць яны голас свой, ад Сыгора да Аранаіма і да Эглацыліцыі. Нават воды Немры высахнуць. І вынішчу я з Мааба, кажа Господ, кожнага, хто складае ахвяру на ўзгорках і паліць кадзіла багам сваім. Таму вось сэрца маё заенчыць дзеля Мааба, як жалейка, і дзеля людзей з Кірхарэса загучыць голасам флейтаў, бо багацце, якое набылі яны, прапала. Кожная бо галава аблысее, і кожная барада абголіцца на ўсіх руках, на рэзы і на сцёгнах зрэбніца. На ўсіх дахах Мааба і на вуліцах яго лямант агульны. Бо я раструшчыў Мааба як пасудзіну, якая нікому не падабаецца, кажа Господ. Як ён пераможаны, што ўсе галосяць, як Мааб кінуўся на ўцёкі і быў асаромлены. Стане Мааб насмешкаю і страхоццем для ўсіх навокал сябе. Гэта кажа Господ. Вось, ён прыляціць як арол і раскіне крылы свае над Маабам. Гарады здабыты і крэпасці захоплены. І сэрца волатаў Мааба будзе ў той дзень, як сэрца жанчыны парадзіхі. І перастане Мааб быць народам, бо узганарыўся супраць Господа. Жах, яма і пастка на цябе, жыхар Мааба, кажа Господ. Хто ўцячэ ад жаху, упадзе ў яму, а хто вылезе з ямы, будзе схоплены ў пастку, бо я навяду на Мааба год кары іх, кажа Господ. У засені Хесібона спыніліся знясіленыя ўцекачы, але агонь вырваўся з Хесібона, а полымя знутра Сыгона, і праглынае бакі Мааба і галовы сыноў бунту. Гора табе, Маабе! Загінуў народ Хамоса, бо сыны твае і дочкі твае узяты ў няволю. Але я змяню лёс Мааба у будучых днях, кажа Господ. Дасюль суд над Маабам.